Вельмі баяўся, што аднойчы наступіць момант, калі адно з маіх касмічных падарожжаў стане апошнім. Зразумела, гэтага моманту не ўдалося пазбегнуць. І вось я, поўны смутку, вяртаюся ў чарговы раз на зямлю і ведаю, што ўжо ніколі яе не пакіну. Такімі словамі пачынаецца кніга «Казкі астранаўтаў», якую напісала адна з яркіх прадстаўніц сучаснай беларускай літаратуры Баравікова Раіса Андрэеўна. Пад адной вокладкай казачныя аповесці «Невялікія казкі». Адрас, дзе нараджаюцца фантастычныя казкі, касмадром за Раўбічамі пад Мінскам. Ва ўсе падарожжы да далёкіх планет героі выпраўляюцца з беларускай зямлі. Перад іншапланецянамі не забываюць пра нацыянальную годнасць, а ў адной з казак «Стужка ардэнская» нават сутыкаюцца з тымі ж беларусамі, якія даўно асвоілі іншыя цывілізацыі. Дзівосны, заманлівы і таемны свет далёкіх планет адкрыецца вам, дарагія чытачы, і, безумоўна ж, захопіць не толькі неверагоднымі прыгодамі герояў кніг, але і цікавымі звесткамі пра асобныя зоркі і нават сузор'і. Пісьменніца ўдала спалучае поўных нечаканасцей свет чужых планет з блізкім і родным светам нашай планеты, дзе, зразумела, самыя прыгожыя і добрыя пачуцці звернуты да Беларусі. «Казкі астранаўта» – кніга выхавання і найперш экалагічная. Пры гэтым у творах няма недакучлівасці і выхаваўчага прымусу, але ёсць трывога за прыроду. Літаратурныя казкі Раісы Баравіковай з будучыні, з заўтрашніх касмічных рэалій. Прагрэс, касмічная стылістыка – не сама мэта пісьменніцы, а галоўнае – эмацыянальнае перажыванне юнага чытача, асэнсаванне адказнасці за час і за сябе, нават у прасторы самых непрастых пераабсталяванняў свету.